пробка працягласцю некалькі кіламетраў раніцай праспект мира і мост па вуліцы каралёва ў магілёве практычна стаяў транспарт рухаўся марудна аўтамабілісты якія не маглі доўга чакаць разварочваліся і выбіралі іншыя маршруты як рассказалі нашым журналістам удзяж аўтаінспекцыі прычыны такога вяліззна затору сталі дзве аварыі яны адбыліся намосе па вуліцы каралёва прыкладна адначасова у Оным ДТЗ па ланцугу стыкнуліся п 5 легкавых аўтамабіляў у другім два абышлося бес пацярпелых. Па по словах інспекту вадзіцелі былі неўважлівыя не вытрымлівалі дыстанцыю да таго ж расказаі ў дзяржаўтаінспекцыі асфальтавае пакрыццё было слізкім мост праз днепар быў заінілы. Вадзіцелі аказаліся негатовыя да такіх умоў надвор'я. Інспектары дае рэкамендуюць змяніць стыльківанне аўтамабіля з летняга на зімовы.